Добрый дзень! Мы наведалі бібліятэку філіал Эліты. Мінаюць гады, праходзіць дзесяцігоддзі. Але байкі Кандрата Крапівы, яго трапнае мудрае слово байкапісца, вабяць нас сваёй мудрасцю і верай у годнасць чалавека. Послухайте байки Кондрата Крапивы. Байка Крапива. Я у мастацкім агародзе, толькі марная трава. А якая? Смех ды годзе, я пякучка крапива. Я расту вось тут под плотом, и не так давно узышла, а ўжо многім абармотам руки-ногі попякла. Хто полез за огурками, хай той носіць пухіры. Мяне голымі руками асцярожна, брат, бяры. Хто сустрэўся, быў са мною, дакрануўся раз ці два, дык той ведае ўжо, хто я пякучка крапіва. Байка ганарысты Парсюк. Бывае, праўда, вочы коле, разгнаў пастух свіней у поле. Адзін вялізерны парсюк, які абегаў вёску ўсю, за раніцу абшнырыў завуголле. Цяпер такімі ў выгляд важны, што носа не дастаць і сажным. Вышэй за ўсіх ён сам сябе лічыў, а што ў самога на лычы, не бачыў гэтага, аднак. І вось адзін тут пацвіна, які заўважыў бруд раней, і кажа: «Дзядзечка, твой лычы брудзе, нязграбна гэтай між свіней. А што ж, калі заўважаць людзі?» Парсюк наставіў хіп, Парсюк раз'юшан. «Цераз цябе я чырванець прымушан. Такое мне сказаць асмеляцца нямногія. Ды гэта ж дэмагогія!» Парсюк нашлаецца, не дараваць клянецца. І месца мокрага, крычыць, не застанецца. «Ты мой свіначы гонар закрануў!» І так ён пад свінака грызянуў, што той засяжне ў 5 адскочыў. Парсюк не надта быў ахвочы глядзецца праўдзе ў вочы.